Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Хрысту! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў радыё Марыя, таксама ўсіх, хто праглядае наш YouTube-канал. Дзякую, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб слухаць гэтыя катэхезы і таксама каб паглыбляць свае рэлігійныя веды, усё дзеля таго, каб наш кожны удзел у святой імшы сапраўды набліжаў нас да Пана Бога, каб нашыя сэрцы палалі любоўю да спаткання з Хрыстом у Эўхарыстыі. Запрашаю да супольнай малітвы, папросім Духа Святога, каб напаўняў нас сваёй ласкай і прысутнасцю. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу любові і мудрасці, прыйдзі да нас. Асвятлі наш розум, распалі нашыя сэрцы, навучы нас з верай і пакораю прынимаць веды, які дае нам Касцёл, і згодна з Тваёй воляй і ласкай уцелаўляць гэтыя веды ў нашае жыццё. Просім Цябе, каб кожны удзел у Эўхарыстыі быў для нас асаблівым духоўным і глыбокім перажыццем спаткання з жывым Хрыстом. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Марыя, сталіца мудрасці, маліся за нас. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Працягваем нашыя катэхезы «Хлеб і віно», пазнаем святую імшу, літургію святой імшы. Кожнае, можна сказаць, слова, кожны жэст дзеля таго, каб глыбей, актыўней, больш свядома і з большай пабожнасцю прынимаць удзел у гэтай найбольшай таямніцы нашай веры, як другі Ватыканскі сабор кажа, Эўхарыстыя — гэта вяршыня і крыніца нашага хрысціянскага жыцця. Цяпер мы знаходзімся ў трэцяй частцы святой імшы, эўхарыстычная літургія, і гэтая частка таксама, можна сказаць, складаецца з некалькі частак. Мы ўжо разважалі пра прэфацыю, пра эўхарыстычную ці пра эўхарыстычныя малітвы, і цяпер пераходзім да чарговай часткі гэтай эўхарыстычнай літургіі. Адной з гэтых частак чарговай, можна сказаць, трэцяй часткай, з'яўляецца літургія ахвяравання, ахвярная вячэра. Маем ужо перад сабой на алтары Езуса Хрыста, у яго целе і крыві, у эўхарыстычных постацях, і цяпер літургія вядзе нас да таго, каб мы былі добра прыгатаваныя і прынялі святую камуню. Гэтая ахвярная вячэра, на яе складаюцца тыя нашыя малітвы, жэсты, спевы, якія менавіта з ёй звязаныя і якія падкрэсліваюць яе характар. Гэтая ахвярная вячэра з'яўляецца укаранаваннем часткі Эўхарыстыі менавіта праз вячэру, праз спажытак, праз спажыванне цела і крыві Езуса Хрыста. Гэтая ахвярная вячэра складаецца з малітвы панскай, малітвы «Ойча наш», разам з уводзінамі, потым эмбалізм, даксалогія, абрад супакою, ламанне хлеба, рыт змяшання постацяў, прыняцце эўхарыстычных дароў, падзяка і малітва пасля камуні. І сёння пагаворым мы пра гэтыя першыя моманты гэтай часткі, а менавіта пра малітву панскую, пра малітву «Ойча наш», эмбалізм і даксалогію. Трэба звярнуць увагу на тое, што ва ўсіх літургіях усходу і захаду перад разданнем святой камуніі прысутнічае малітва «Ойча наш», якой Езус навучыў сваіх вучняў. Гэтая малітва, мабыць, мела сваё месца у супольнасці вучняў
якія разам са сваім настаўнікам былі ў дарозе і з ім вячэралі. Гэта малітва бедных, якія просяць хлеб на сённяшні дзень, не турбуюцца пра хлеб на заўтра. Гэта таксама малітва людзей, якія хочуць справядлівасці і таму выглядаюць прыйсця Божага валадарства. Гэта малітва тых, хто адварочваецца ад зла і просіць ад вызвалення ад сваіх клопатаў і турботаў. Няма пэўнасці, ці гэтая малітва прысутнічала менавіта ў гэтым месцы эўхарыстычнай літургіі ад самага пачатку. Толькі ад 4 стагоддзя, маем такую звестку гістарычную, прысутнічае яна падчас святой імшы як малітва, якая рыхтуе да прыняцця святой камуніі. Чаму яна знайшла сваё месца ў эўхарыстычнай літургіі? Просьба аб хлеб з'яўляецца натуральным асяродкам гэтай малітвы. І яна знаходзіцца пасярэдзіне 7 просьбаў гэтай малітвы «Ойча наш». Найперш супольнасць просіць аб хлебе зямным на сёння, але адначасова таксама моліцца і просіць, каб яшчэ сёння надышоў для нас той дзень, у якім разам з Хрыстом у яго валадарстве будзем есці і піць пры яго стале. Такім чынам, гэтая просьба з'яўляецца як быццам такім завесам, які падтрымлівае першую частку малітвы, што просіць аб прыходзе Божага валадарства, і таксама другую, дзе мова ідзе пра людскія клопаты і патрэбы. Супольнасць вернікаў, што моліцца, адчувае, што у абыдвух гэтых выпадках справа ідзе не пра штодзённасць, а менавіта пра такую эсхаталагічную будучыню, которая надыдзе пасля з мёртвых паўстання, выкананне Божага валадарання ва ўсімі для ўсіх. Супольнасць адчувае стаўленне зла перад надыходам гэтага валадарства. Яно таксама прысутнічае, дзейнічае, і таму супольнасць просіць аб такой дапамозе, каб менавіта спажыванне гэтага хлеба эўхарыстычнага умацавала у гэтай барацьбе, аж пакуль не надыдзе гэты поўны трыумф спаткання з Богам. І ў гэтую вось напружанасць, барацьбу паміж Богам і яго праціўнікам пастаўлена супольнасць вызнаўцаў Езуса Хрыста. Яна ведае пра гэта і таму просіць, каб Бог сцярог яе ў выпрабаваннях, якая дасягае ўсяе людскосці і выпрабоўвае жыхароў зямлі. Такія словы мы чытаем у апакаліпсісе святога апостала Яна. І вось пасля гэтага ўступу трошкі гістарычнага і такога багаслоўскага трэба нам звярнуць увагу, што малітва панская, малітва «Ойча наш» у пачатку была малітвай у скрытасці, можна сказаць, такой прыватнай, кожны адмаўляў яе сам. Толькі з часам сталася яна малітваю супольнаю, малітвай супольнасці, малітву, якую хрысціяне прамаўляюць ці таксама спяваюць разам і робяць гэта гучна. У рымскай традыцыі усю малітву прамаўляў цэлебрант, а народ улучаўся толькі падчас апошняй просьбы, але збаў нас ад злога. Гэтак было ўжо ад 7 стагоддзя. Аднак у гішпанскай літургіі народ, который удзельнічаў у літургіі, на кожную просьбу малітвы адказваў гучным амен. Гэтую малітву прамаўляў святар, а народ, як удзельнічаючы ў дыялогу, адказваў амен. У Галіі ж яе спявалі таксама, як у візантыйскай літургіі. А ў грэкаў паасобны чалавек, як прадстаўнік усяго народу, таксама прамаўляў гэтую літургію сярод тых, хто удзельнічалі падчас цэлебрацыі. Так важная малітва у літургіі патрабуе абрамавання. Гэта значыць уводзінаў, ну і таксама заканчэння.
няма тыповага закліку молімся, так як мы гэта чуем, калі ёсць калекта, гэта першая малітва, альбо таксама пачуем у малітве пасля камуніі, таксама святар заклікае нас молімся. Але замест гэтага існуюць вельмі такія спецыяльныя фармулёўкі, якія таксама дапамагаюць увайсці ў настрой, у як адпаведны кантэкст таго, што цяпер будзе адмаўляцца, што гэтая малітва такая важная. Так яшчэ некалькі слоў з гісторыі. У Галіі падчас кожнай імшы былі розныя, дапасаваныя да сітуацыі уводзіны да малітвы «Ойча наш». А ва ўсходніх літургіях фармулёўкі асабліва разбудаваныя, доўгія, поўныя багаслоўскага зместу. У літургіі ж рымскай існавала толькі адна фармулёўка уводзінаў. Вельмі простая ў словах запрашэння да малітвы панскай, якое прыгадвае збаўцу, который перадаў яе нам і наказаў маліцца, памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Можа, не адзін раз, напэўна, не адзін раз мы чулі менавіта такія уводзіны да малітвы «Ойча нас». Гэтае запрашэнне заахвочвае і заахвочвала пакаленні хрысціянаў не забывацца пра гэтую асаблівую малітву, больш таго, асабліва падчас яе адчуць гэты заклік, запрашэнне Хрыста, але таксама наш адказ. Езус Хрыстус навучыў нас гэтай малітве, і нашай удзячнасцю, любоўю будзе тое, што мы яе ў адпаведным духу прамаўляем. Пасля сабаровай адновай літургіі прадбачваюцца некалькі дадатковых уводзінаў да малітвы «Ойча наш», злучаных з паасобнымі акрэсамі літургічнымі, але таксама з удзяленнем сакраменту хросту. І вось так, у адвенце падкрэсліваецца аспект прыйсця збаўцы на зямлю. Уводзіны такія. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як збавіцеля свайго адзінароднага сына. Таму асмельваемся казаць. І наступае малітва «Ойча наш». Фармулёўка, якая прамаўляецца ў часе Божага нараджэння, падкрэслівае чалавечнасць Божага сына. Гаворыцца так. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць Божымі дзецьмі. Таму поўныя удзячнасці асмельваемся казаць. Запрапанаваныя уводзіны на час Вялікага посту выказваюцца ў форме просьбы аб прабачэнні грахоў і аховы ад зла. Прамаўляе цэлебрант так. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. І пасля гэтага уся супольнасць моліцца малітвай «Ойча наш». Падчас велікоднага перыяду падкрэсліваецца, што ўсе ахрышчаныя – гэта Божыя дзеці. І тады молімся так. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся. Таму асмельваемся казаць. На звычайны час, который мы таксама цяпер менавіта перажываем, маем дзве фармулёўкі уводзінаў. Першая звяртаецца да традыцыйнай. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Пасля ўсяго гэтага супольнасць прамаўляе альбо спявае малітву «Ойча наш». Другая ж падкрэслівае, што за справаю Духа Святога усе мы з'яўляемся Божымі дзецьмі. І змест гэтай другой фармулёўкі на звычайны перыяд гучыць так. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі. Таму асмельваемся казаць. Фармулёўка уводзінаў, якая ўжываецца падчас хросту, падкрэслівае, што новаахрышчаныя – гэта тыя, для якіх Бог з'яўляецца сапраўдным айцом. Яны яшчэ самі не могуць, не ўмеюць прамаўляць, і таму ад імя гэтых новапахрышчаных моліцца супольнасць. І святар, цэлебрант уводзіць да малітвы «Ойча наш» такімі словамі. Гэтыя ахрышчаныя дзеці будуць называць Пана Бога сваім айцом. Таму ад іх імя молімся, як нас навучыў наш Пан. Калі гаворка ідзе пра заканчэнне малітвы «Ойча наш», то трэба нам заўважыць, што ў рымскай літургіі ніколі не было супольнага і гучнага «Амен». Як гэта зазвычай было падчас прыватнага прамаўляння гэтай малітвы.
ані таксама не было даксалогіі, як гэта ўсцяж ёсць ва ўсходніх літургіях. На гэта можна звярнуць увагу і трэба звярнуць увагу. Часамі хтосьці, можна сказаць так, забываецца, вырываецца, і калі молімся падчас літургіі еўхарыстычнай, адмаўляем малітву «Ойчэ наш», хтосьці на заканчэнне кажа «Амен». Дык вось, паводле літургіі нашай рымскай, тады «Амен» не трэба прамаўляць. Ад 11 стагоддзя трывалым становіцца звычай адказу «Амен», які паціху прамаўляе цэлебрант. Але гэта па той самай прычыне, пра гэта мы казалі, як ён таксама раней прамаўляў паціху рымскі канон. Каб малітва панская не закончылася словамі пра зло, і каб зло не мела апошняга слова, дададзена была даксалогія. Таму таксама папа Грыгорый Вялікі пасля «Ойчэ наш» дадаў малітву, якая разгортвае апошнюю просьбу і мае просьбу аб супакой, а даксалогія была перанесена далей. І вось пасля малітвы «Ойчэ наш» гучыць эмбалізм, так гэта называецца малітва. «Просім цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса працягам апошніх слоў малітвы. Але збаў нас ад злога», не прамаўляецца «Амен», і святар далей кажа «Просім цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога». Усходнія айцы падкрэсліваюць такі вельмі персанальны характар, персанальнае разуменне злога, які дзейнічае пастаянна, уводзячы нялад у думкі нашыя, у нашыя сэрцы, у нашае асяроддзе, у нашае грамадства. Гэтая просьба тычыцца з аднаго боку таго эсхаталагічнага стану перамогі над сатаной, который будзе пасля з мёртвых паўстанне, і удзелу ў збаўленні тых, хто прынімае святую камунію. Звярнемся, спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста, бо верым, што тады і толькі тады ужо канчаткова зло будзе пераможана ва ўсім свеце, асабліва ў сэрцах нашых. Гэта тое, чаго мы спадзяемся. З іншага боку, гэтая просьба ад выбаўлення ад усяго злога ахоўвае вернікаў ад актуальных пагрозаў дзеяння зла. Звярніце ўвагу, што ўвесь час мы гаворым ці разважаем пра той момант літургіі, які рыхтуе нас да прыняцця святой камуніі. І добра разумеем, што каб перамагчы зло ў сваім жыцці, трэба ў сэрца запрасіць Бога. Бога, который прыходзіць у святых дарах, у святых сакраментах, і перад прыняццем святой камуніі неабходна, каб Бог перамог у маім сэрцы падчас сакраменту споведзі. Гэта вось такая логіка, такое злучэнне, але таксама вельмі вялікая глыбіня і адказнасць наша. Калі прамаўляем гэтую малітву «Ойчэ наш», слухаем словы про камунія з'яўляецца лякарствам, яна з'яўляецца ўспамогай, каб у гэтай барацьбе са злом чалавек ніколі не астаўся сам, бо калі будзем самі, заўсёды згінем. Гэта тая вайна, ці, скажам, гэта тая барацьба, якую чалавек без Бога папросту прайграе. І на гэта трэба звярнуць увагу, чы лепей сказаць, Біблія на гэта звяртае увагу ад першых старонак, калі паказвае нам першы ўпадак чалавека, который адвярнуўся ад Бога, перакруціў, забыўся, дзесьці там на бок паставіў Божыя загады, а пайшоў за тым, што было ў сэрцы, ну і паддаўся спакусе. Таму гэтая малітва вельмі важная, з аднаго боку усведамляе прысутнасць зла. Нуліся да таго, хто мае моц выбавіць нас ад зла, хто мае моц узмоцніць нашу волю і сэрца, ўсё дзеля таго, каб мы маглі перамагаць
гэтыя спакусы, але таксама у надзеі нашай, у тым моманце прыйсця збавіцеля, каб мы таксама былі з тымі, хто спадзяваўся гэтай надзеі, хто прынялі тва просім цябе, пане, збаў нас ад усяго злога, раней заканчваўся словамі праз Хрыста пана нашага. І тады ўсе адказвалі амен. Але цяпер пасля іх наступае даксалогія. За хвіліну пра гэту даксалогію будзем некалькі разважанняў мець. Ад 9-10 стагоддзя гэтыя словы пачалі прамаўляцца гучна. У літургіі ўсходу таксама быў вядомы гэты эмбалізм, які разгортваў апошнія словы «Ойча наш», а часам быў вельмі моцна разбудаваны. І так вось мы размаўлялі, гаварылі, гутарылі пра малітву панскую, праслаўляе Бога, Божую веліч, Божую магутнасць, Божае валадаранне. Пасля таго, як святар скончыць эмбалізм, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Уся супольнасць адказвае: «Бо тваё валадарства і моц і хвала навекі». Гэта гучны адказ, ці таксама спеў усяе супольнасці, праслаўленне і пахвала Бога. Бога, які валадарыць над усім светам, над людскімі сэрцамі, які дзейнічае ў касцёле, у гісторыі. Яму даручаецца ўсё хрысціянства, у ім ускладзена ўся наша надзея. Яшчэ раз паслухаем гэтыя словы: «Бо тваё валадарства і моц і хвала навекі». Вельмі важным з'яўляецца тое, гэта хацеў бы на заканчэнне катэхезы падкрэсліць, каб мы гэтыя словы прамаўлялі з верай, каб гэтыя словы станавіліся зместам нашай штодзённасці. Не толькі каб мы гаварылі, бо так правільна, так трэба. Сёння можна задумацца, калі я прамаўляю словы «Бо тваё валадарства і моц і хвала навекі», то дзе гэтае валадарства? І трэба нам звярнуць увагу на тое, што першым месцам, прасторай гэтага валадарства і моцы і хвалы павінна быць, перш за ўсё, маё сэрца, маё жыццё. Калі яно сапраўды так зместам майго жыцця, я дазваляю, каб Бог мой валадарыў, каб яго моц была ўва мне і перамагала зло, і каб праз гэта здзяйснялася ягоная хвала у маім жыцці, у маім сёння, але так, мае каханыя, няхай сённяшняя гэтая катэхеза дазволіць нам, так як заўсёды на гэта звяртаю увагу, калі мы пойдзем чарговы раз на літургію імшы святой, звярнуць увагу на гэтую асаблівую малітву «Ойча наш», на той уступ, які прагучыць, на наш удзел у гэтай малітве, на тое заканчэнне і таксама на наш адказ, поўны веры, даксалогія, значыць, праслаўленне Бога не толькі словамі ў літургіі, але таксама і ў нашым жыцці. Пытанне вернікаў павінна быць, так як мы звярнулі ўвагу, калі святар моліцца малітвай «Ойча наш», ён раскладае рукі. Гэта той жэст аранца, таго, хто моліцца, малітва супольнасці касцёла. Традыцыйна прынята, і гэта, мяркую, што вельмі правільна, добра, каб мы, молячыся малітвай «Ойча наш», складалі рукі гэтым жэстам да малітвы, дзве рукі разам скіраваныя у неба. Бываюць розныя іншыя формы. Часамі святар заахвочвае у імшы з дзецьмі ці на іншых нагодах, каб мы ўзяліся за рукі, каб мы ўзнеслі свае рукі. Так таксама можа быць. Але ў такой, скажем, нармальнай супольнасці, у штодзённасці ці падчас святой імшы добрым з'яўляецца тое, каб мы сапраўды пабожна склалі рукі, так як мы кажам, як да малітвы, і асабліва падчас «Ойча наш», каб было бачна і вось адчувалася гэты малітоўны настрой. Бо, так як мы казалі, молімся не толькі вуснамі сваімі, але таксама нашым целам. Гэта столькі я вам хацеў зместу сёння перадаць. Дзякую вам за ўвагу і хай добры Бог усіх вас благаславіць. Усяго добрага, з Богом. Хлеб і віно.
Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.